дазвол сабе на барацьбу і дазвол сабе на агрэсію, скажем так, на гвалт, ну, я думаю, што проста ён не ва ўсіх ёсць. Боже ж ты мой, да вот что же то я Ну и раз что? и стал бы по-белорусски говорить. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне, в эфіры чарговы выпуск праграмы Ідэя X. Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами Зміцер Лукашук, а шукаць і не пабаюся гэтага слова намацаваць мы с вами будем с выдатнай настаўніцай беларускай мовы, намесніцай кіраўніка беларускай школы ў Варшаве, аўтаркі дзіцячых перадач відэастудыі Раю Юлія Букштанович. Прывітанне, Юлія. Вітаю вас. Вітаю, Я шановныя так слухачы, спадзяваўся, гледачы. што вы будете тут вось у студыі насупраць мяне сядзець, а апынулася, што вы яшчэ адзін беларус, які пераскочыў праз акіяны. Зараз мы з вами вы нам вяшчаеце і нацыянальную ідэю будете гаварыць ажно з Амерыкі. Што вас туды закінула? Ну, лёс і сям'я, прыярытэты такія. Вось, таму гэта добра, слухайце, беларусы паўсюль, вось, разлятаюцца, сеціва пашыраецца, таму будзем рабіць справы тут. Юлія, вось акурат такі з гэтай нагоды мяне цікавіць. Сеціва з аднаго боку пашыраецца, беларусаў раскідвае, але беларусаў раскідвала здаўна па ўсім свеце. Безумоўна, мы тут яны зараз вот неяк праявіліся, а да гэтага часу, да 20-го года беларусы былі такая рыса ў іх, яны вельмі добра адаптуюцца на месцы. Я б нават сказаў, ужыў такое слово, мімікрыруюць пад мясцовыя умовы. Вось быў беларус, з'ехаў у які-небудзь умоўны Сіэтл, праходзіць 3 там месяцы, паўгады, і беларуса нема. А зато з'явіўся яшчэ чарговы амерыканец, жыхар Сіэтла, які там кажа: я амерыканец, все, якая Беларусь. Да, у мяне там нешта там сваякі засталіся, но это было ў мінулым жыцці. І так вот па ўсім свеце. І от зараз, як вы думаеце, ўсё ж таки пры нашых моўнай сітуацыі, калі і так не скажаш, што значная колькасць беларусаў па-беларуску з беларускай нейкай свядомасцю, а зараз вось параскідае, ці не спрацуе гэта, што гэта яшчэ больш размые і мову у нас, і свядомасць, і самаідэнтычнасць? Ну, канешне, трэба быць гатовымі да такіх выклікаў. Вось, адзінае, што мне здаецца, што можа зіграць ролю такую істотную, гэта тое, што не па сваёй волі людзі з'язджалі, не тое, каб марылі некаторыя аб замежжы. Вось, і таму, калі ты у вымушанай міграцыі, то пэўныя сэнсы яны захоўваюцца, нават абвастраюцца. Таму мне здаецца, што не ўсё так кепска, і плюс з'язджаюць даволі актыўныя людзі. Так, і вось на глебе вольнага паветра і магчымасцяў, мне здаецца, што можа наадварот мы можам пабачыць росквіт такіх прыгожых нацыянальна арыентаваных праектаў. І наконт беларускай мовы, канешне, гэта велізарная праца, гэта выбар штодзённы у бок незручнасці, так, а нейкай ідэі, таму што ніхто не адмяняе, зразумела, побытавыя праблемы, так, легалізацыя, дакументы, дзеці і ўсё астатняе. Але я проста веру і хачу верыць, што ўсё атрымаецца. І калі вось гэты выбар штодзённы рабіць свядома выбіраць атачэнне, ствараць яго, так, то ўсё можна захаваць і нават развіць. Прынамсі, нават тут я бачу цудоўныя сем'і, дзе дзеці нарадзіліся ў ЗША, так, але яны захавалі беларускую мову. У сэнсе, у бацькоў атрымалася. Гэта
тытанічная праца, я просто кланяюся нізка. І я разумею, што гэта праўда, трэба вялікая падтрымка такім бацькам, вось, але ўсё магчыма, ёсць цудоўныя прыклады. Безумоўна, я быў у Сіэтле колькі часу таму, сустракаўся з мясцовымі беларусамі, жыў у іх разам там у іх доме, сустракаўся з іхнімі дзецьмі, але ўсё ж таки Амерыка, нездарма там некалі казалі там пра аднапавярховую Амерыку, яна ўсё ж таки вось вельмі раскіданыя беларусы, нават калі мы кажам Сіэтл, умоўна кажучы, то ўсё адно ад аднаго беларуса до другога у Сіэтле можа быць там десяткі кіламетраў. Як у такіх умовах арганізаваць і заахвоціць, вывучаць, быць у павесцы беларускай, у культурніцкіх нейкіх імпрэзах удзельнічаць? Дастаткова, в прынцыпе, мне здаецца, там 2-3 асобаў, якія будуць гарэць справай і планаваць мерапрыемствы згодна, кіруючыся, скажем так, попытам, запытам людзей тут. Вось, заўсёды ёсць запыт на мерапрыемствы дзіцячыя, заўсёды ёсць запыт на мерапрыемствы на прыродзе. Вось, тут канкрэтна вось дзяўчаты, якія займаюцца арганізацыяй тут паблізку нас, то яны цудоўна адчуваюць мясцовых, вось, і рэгулярна прапаноўваюць імпрэзы. Запрашаюць гасцей, так, і тут, шчыра кажу, штомесяц нешта даладзіцца, таму такі рух, ён тут няспынны проста. Вось, і гэта вельмі яднае, таму з аднаго боку так, раскіданыя, і гэта праўда. Тут часам, каб сустрэць беларуса, ехаць трэба там 1,5 гадзіны, так? Не тое, што там у Варшаве, правда? Але нават тут беларусы намагаюцца яднацца і як бы сяліцца нават побач, таму што я там наведвала, таксама заязджала ў госці, дык там як вёска беларуская, там адзін аднаго ведаюць, гэты забірае дзіця, падвозіць, гэты перадае кніжку, ты там забяры майго, ўсё. І яны так цудоўна, мне было ідэальна, тому мне тут уже ўзнікала такая ідэя, а што калі скінуцца, набыць зямлю ды пабудаваць сваю нейкую такую беларускую вёску, вось, дзе ўсё будзе наше, і такім чынам вось, і дзеці захаваюць ідэнтычнасць, і нам будзе неяк лягчэй. А тут я пабачу, што гэта, прынцыпу, ўжо амаль ёсць. Вось, тому... То есть вы прапануеце у беларусам у ЗША пайсці шляхам мармонаў? Я просто выказваю думкі. Марманізацыя беларусаў. Ой, насамрэч, тут, прынамсі, ты будзеш упэўнены, што на тваю прыватную тэрыторыю не ўвайдуць людзі, скажем так, недобразычлівыя, і ты не будзеш права, скажем так, абараняць яе. Таму, магчыма. Так, нават вот вельмі такая, мне падаецца, цікавая ідэя. Так, я звяртаюся зараз да аднаго з ініцыятараў беларускага жыцця ў Сіэтле, Алесь Ліўшы. Глядзі, вось такая, мало таго, што выдатная дзяўчына, выкладчыца беларускай мовы з'явілася, так яшчэ з такімі ідэямі. Можа, там сапраўды надумаеце у грыбных месцах пад Сіэтлам, у лесе ў вашым сасновым збудаваць беларускую вёску, дзе ўсе будзе па-беларуску. А чаму мы да гэтага, Юлія, як вы думаеце, так і не дайшлі? Ось ні ў Беларусі, ні на якім-небудзь Падляшшы умоўным там ці нешта-небудзь. Чаму у нас не атрымалася з беларускую Беларусь сабе пабудаваць? Шмат, канешне, можна тут фактараў пералічваць, так, можна сказаць, так склалася гістарычна. Вось, не хапіла крытычнай масы, не хапіла чагосьці. Я не думаю, што не атрымалася, можа, гэта проста не пашырылася на ўсю тэрыторыю, але такія кропачкі, вёсачкі, умоўна, аб'яднання, яны ж, ёсць і будуць. Я думаю, што ўсё магчыма, вось, і я б не сказала, што не атрымалася, проста, што так склалася вось зараз, што не пашанцавала з суседам.
Ну да, мы вернемся яшчэ до этой темы. Я просто хотел бы у вас удакладніць вот менавіта як у выкладчыцы беларускай мовы, ведаеце, дзесьці там у годзе 17-18 я у школе, дзе вучылася на той момант моя дачка ў Мінску, как бы закинули мы ідэю. Ну вы ж ведаеце гэтую сістэму, што калі бацькі там класа усяго пагодзяцца і скажуць, што мы хочам, каб у нас тут быў створаны беларускамоўны клас, ну чыста тэарэтычна, то адміністрацыя школы павінна вот зрабіць усё, каб гэтае пажаданне бацькоў выканаць. І мы закинули гэтую ідэю ў клас. Ведаеце, што я пачуў? Вы что, хотите, чтобы наши дети мозг себе сломали этим вашим белорусским языком? Скажите мне, кай ласка, як настаўніца беларускай мовы, беларуская мова сапраўды дзецям мозг ламае, ну ці здольная паламаць? Ага, і язык, і калені, канешне, мы будзем спатыкацца аб яе і так, і калечыцца. Ну не, канешне, ведаеце, нават адным з, скажем так, з аргументаў таго, каб вывучалі і беларускую мову, гэта вось гэтая знакамітая пластычнасць мозга дзіцячага, што трэба яго добренька так загружаць, што двумоўе, трохмоўе гэта натуральная справа, і калі вывучаць, чым больш мову мы ведаем, тым лепш. Вось, таму тут, канешне, ну, я думаю, што пытанне хутчэй волі адміністрацыі, так, і таму адукацыя нацыянальная, яна ж мусіць быць як бы рэалізоўвацца, ну, дзяржаўнай палітыкай, так. А калі такой накіраванасці няма, то ну што, тады яднацца падпольна і альбо там арганізоўваць прыватныя школы. Таксама адзін як з варыянтаў, але нават гэта цяпер немагчыма, праўда, мы ўжо гэта ведаем. Таму тут я думаю, што справа не ў тым, што там вы будете ламаць там сабе галаву ці мозг, вось, а проста нежаданне, магчыма, бачанне нейкай пагрозы, так. Вось, бо попыт ёсць, запыт ёсць. Я ўпэўненая, што ну, гэта было б усё магчыма, калі б вось умоўна была б такая палітыка ў нас. Юлія, а можа быть, ведаеце, я зараз з гэтай нагоды вам раскажу такую гісторыю кароткую. Мы разам з вядомым нашым выканаўцам, спеваком Памідоравым былі на таком літаратурна-музычным прэзентацыі ў Штутгарце. Вот. І калі пачаўся размова про тое, што ну вот у 20-м годзе там раптам у беларусаў прачнулася цікавасць там да беларускай літаратуры, да беларускай мовы, да нашай гісторыі, да ўсяго нашага, я кажу, ну вот это ж все было побач увесь час. Вот чаму вот не бачылі? І паднялася адна дзяўчына з зала і кажа, а гэта вы вінаваты, вот показваючы на нас з Памідоровым. І кажа, я говорю, в сэнсе мы вінаваты, а вы ціха нам про гэта ўсё гаварылі. Я вот зараз троху памяняю і скажу, а гэта вы, настаўнікі, вінаватыя, што беларусы беларускай мовы не ведаюць. Вы дрэнна выкладалі, ціха гаварылі. Можа такое быць? Вот што вы скажаце на такія? Можа такое быць, з майго асабістага досведу так і было, ў прынцыпе. Вось, я так калі крыху умоўна рыхтавалася да нашай размовы, узгадвала, вось, як у мяне ўсё адбывалася, так, бо ну, сям'я ў мяне з вёскі, так, але не цалкам беларускамоўная, так, мякка кажучы, трасянка. Бабуля, дзядуля, так, там я чула такую жывую мову. І я проста разумею, што я вырасла ў маладзечні, і там не было і у школе нашай там і намёка на тое, што вось мы тут беларусы, і мы мусім дбаць пра нашу беларускасць, і вы, дзеткі, вось вы расцеце беларусамі, родная мова беларуская. Ну, так атрымалася, так? Але, прынамсі, мова не была мне чужой, таму што бабуля, дзядуля, я ў гэтым варылася на вакацыях. Вось. Але вось калі атрымалася так, што вось гэтыя дробязі, якія як бы ціха-ціха дзесьці, можа, штосьці было, так? Вось у 11 класе, калі пачала чытаць каласы пацярпом, так, тады вось гэтае пачуццё нейкай несправядлівасці і адчуванне, што ты як у шоу Трумана дзесьці знаходзіся, і вось тут там разбурыш гэтую кардонку, і там будзе нешта проста жахлівае.
І у маладзечні, скажем так, у маім атачэнні, ну, нішто не спрыяла, скажем так, вось гэтай цікавасці. Вось, але з пераездам у Менск я просто пачала прыглядацца, так, і насамрэч можна сказаць: «Ой, вы ціха казалі». Ну, як бы гучна і не пагаворыш, прынцыпу, так. Але калі прыглядацца уважліва і пільна, то вось гэтыя знакі, яны былі паўсюль. І насамрэч, проста трэба было быць больш пільнымі і уважлівымі. Вось, таму, Якія знакі? От пра якія вы знакі гаворыце? ну, Якія умоўна, знакі вось беларусы, вот просто такія вот беларусы не рускамоўныя не заўважаюць, каб вот бах убачылі і Боже ж ты мой, да вот што ж это я Ну і раз што? і стаў бы па-беларуску гаварыць. Ну, па-першае, вось, канешне, гэта пачуццё вось нейкай такой несправядлівасці. Але вось што было са мной, напрыклад. Іду у кнігарню, напрыклад, гартаю сабе кніжкі. Тут трапляюцца мне кніжка пра курапаты. Ага, цікава. Яна у адрозненні, напрыклад, ад астатніх вельмі моцная такая, ну, сама па сабе проста энергетычна, калі хочаце. Стаю, гартаю, нікаго не чапаю, учытваюся ў шоку ад таго, што адбываецца, так. І тут жа падыходзіць нейкі чалавек, са мной нешта там па-беларуску кажа, і ўжо нешта нейкую улётку мне дае, і ўжо нешта там ужо мяне кудысьці там запрашае. Альбо там пачынаеш, напрыклад, там з сяброўкай у метро па-беларуску размаўляць, тут вось не пройдзе там умоўна там і не ведаю паўгадзіны, дзесьці хтосьці падыдзе, штосьці завядзе з табой гаворку і пачынае як бы цябе неяк так вось прамацваць, нешта там знаёміцца з табою. І кажу, дастаткова было проста, ну, прыгледзецца і крышачку хаця б у гэтым накірунку вось цікаўнасць сваю вось абудзіць, і ўсё было. Але, ну, іншая справа, што сапраўды бывае так, што, ну, атачэнне, ну, так, ты нарадзіўся вось, ну, такім атачэнні, што, ну, нішто не спрыяе таму, каб ты дзесьці ўзяў гэту інфармацыю, так, ту крынічку. Ну, так бывае таксама. Ведаеце, мне таксама вось беларус, які зараз жыве у Бостане, Сакалоў, ён сказаў такую фразу: усё такое беларускае павінна быць на кончыках пальцаў. Умоўна кажучы, што калі табе нешта патрэбнае, там, ну, я не ведаю, ты хочаш паглядзець нейкі спектакль па-беларуску, пачытаць нейкую кнігу па-беларуску, знайсці нейкую праграму камп'ютарную па-беларуску, яно павінна быць так: ты працянуў руку, і яно табе раз і упала, і ты вот і карыстаешся, а не так, што ты думаеш: ой, я б вот это вот можа быць па-беларуску, но это трэба яшчэ пашукаць. Гэта калі там, умоўна кажучы, там нейкая кніга, нейкі пераклад, то яшчэ паспрабуй знайдзі, нешта там замоў, нейкія высілкі. Ну, а мы ж вот шчыра скажам, вот людзі, ну, мы ж істоты лянотныя такія. Нам жа ж хочацца, вот, каб яно ты ляжыш, а яно табе раз у рукі. Ці магчыма такое? Што перашкаджае гэтаму? Я думаю, што, канешне, гэта ўсё справа свядомага выбару. І так гэта часам не адзін крок, не адно рукапацісканне, а некалькі, так. Я лічу, што ўсё роўна кантэнту более зараз онлайн, прынамсі, так. І, напэўна, калі гэту сцяжынку пракласці адну, другую, трэцюю, то яно адно за адно чапляецца. Галоўнае вось проста пачаць. Вось у гэтым накірунку, як кажуць, калі не ісці, дык сядзець, ляжаць і паўзці, ці проста хаця б вось, ну, крышачку зрабіць крок. Канешне, гэта складана і не дапамагае, скажем так, проста папулярызацыі такой абсалютнай, дзе вось гэта проста вакол і вакол нас, ну, а ва ўмовах эміграцыі, ну, тым больш, так, ну, дзе ты тут пачуеш тую мову, так, ну, канешне, але ёсць онлайн-радыё, так, онлайн-рэсурсы. Вось, і, кажу, свядома гэта можна. Я таму, кажу, шчыра кланяюся проста многім бацькам, якім вось, у якіх атрымліваецца захоўваць гэту вось беларускасць у дзецях, ну, таму што гэта праца. Але гэта не пра камфорт, канешне. Вось, можна марыць аб гэтым, аб тым, што ў нас і СМІ будзе тут, і нацыянальная такая арыентавана і ўлада, вось, і падручнікі, і ўсё пад бокам, так. Ну, але ўсё роўна, ну, мы да гэтага ідзем, я веру ў гэта, вось. Таму, ну, так, это складана, так, это не для самых такіх
для нотных, скажем так, людзей. Вось. Але праз кантакты, кажу, галоўнае проста хаця б у гэтым накіруначку вось ляжаць. Юля, але глядзіце, калі паглядзець усё ж таки у гісторыю, вот мы зараз с вышыні как бы так разважаючы про тое, что а вот чаму беларусы там не захавалі, адмовіліся, не ўжываюць і гэтак далей, мы пачынаем там разважаць, а вот так склалася, а вот гістарычна, а вот у нас адабралі, а нам не далі, а нам там тое, а нам там не гэтае. Але калі вось узгадываеш, а мы шмат как бы спрабавалі не отдать, там вярнуть, ці мы вот наадварот з вёскі з'ехалі і хутчэй на нормальном языке скорее начать говорить, чтобы забыть это ўсё, что было там як маці, бацька, бабуля, дядуля, а мы уже городские, мы уже тут уже по-руску чекерыкаем, там все нормально. Так вот, можем мы такі народ, что нам это и не трэба. Я думаю, што кажучы так вось абагульняючы, мы можам моцна пакрыўдзіць тых, хто як бы супраціўляўся і працягвае гэта рабіць. Таму я б не абагульняла. Ну заўсёды ёсць вот это 5%, якія кажуць, якія вот рухаюць, змяняюць, спрабуюць нешта зрабіць, але мы кажам пра асноўную масу. Але я думаю, што проста конечно, з одного боку хочется сказаць, не пашанцавала нам з суседзямі, так, ці зараз прынамсі з адным дакладна суседам. Сапраўды сілы няроўныя і метады, скажем так, барацьбы няроўныя, так. Юля, у літоўцаў роўныя былі? Не. Але гэта вось дазвол сабе на, скажем так, на абарону, дазвол сабе на барацьбу і дазвол сабе на агрэсію, скажем так, на гвалт, я думаю, што проста ён не ва ўсіх ёсць. І гэта таксама, скажем так, можа выхоўвацца, гэта вось пакорнасць, скажем так, альбо абыякавасць, скажем так. Але я сабе тлумачу гэта тым, што проста, не ведаю, няроўнасць сілаў, і мы ўсё ж такі бліжэй знаходзімся тэрытарыяльна, мне здаецца. Не ведаю. І ўсё ж такі ёсць яшчэ такі вось унутраны дазвол на сілу, так, таму што я калі разважаю вось агулам пра выхаванне, так, пра тое, якой сістэме там выхоўваюць дзяцей, табе нельга злавацца, ты не можаш там супраціўляцца, ты не можаш казаць не, ты мусіш рабіць так альбо ніяк, ты мусіш схіліць галаву і больш нічога не думаць, не рашаць, не вырашаць, не казаць, так, не рабіць. Гэта ўсё нездаровае выхаванне, так. І таму вось у чым я бачу нават, скажем так, плюс тых сямей, якія з'ехалі, што дзеці акунуцца ў іншую сістэму нават адукацыі, так. І хочацца верыць, што яны будуць іншай прашыўкі, скажем так, і можа быць нешта будзе. Я не магу сказаць, конечно, гэта будзе крытычная маса, так, якім будзе не ўсё роўна, што адбываецца ў краіне, але проста хочацца верыць, што вось прынамсі нейкае вось зараз такое пакаленне, якое расце, так, што яно будзе крышачку іншай прашыўкі. Глядзіце, вот я как бы люблю, хаця мне за это вельмі крытыкуюць, прыгадваць, вы ўсё ж таки выкладчыца мовы і беларускую літаратуру добра ведаеце таксама. Я не ведаю, пагоіце, не пагоіце, но я думаю, зразумееце мяне. Вот вы зараз сказалі пра выхаванне, пра вось гэтае, как бы такі характар, рысу характара, там пагаджацца, там змаўчаць, там яшчэ што-небудзь, якую нам прашываюць, там, скажем, вот прарасійскія, рускамірскія, вот гэтыя ўсе і выкладчыкі, ідэолагі, дзяржава і гэтак далей. Але паглядзіце, нават калі мы возьмем нашу класікаў літаратуры,
Ну можа быть гэта тое адмыслова неяк падабралі у школьную праграму, але калі ты чытаеш і такое ўражанне у цябе пастаянна перад вачыма, чытаючы класікаў беларускай літаратуры, што вось гэтыя бедныя няшчасныя нягеглыя забітыя беларусы ў лапцях, там где-то там іншыя народы, чуб на бок, шашку нагала пайшоў там змагацца, адстойваць свой гонар, годнасці, ўсё, а гэты уткнуўшыся вачыма ў свае лапці прэ праз вякі, праз стагоддзі некуды сваю крыўду. Яна нахрен нікому не патрэбная, а ён ўсё адно яе некуды валачэ. І што вот на такіх прыкладах можа развіцца ў характары, вот што можа прымусіць сказаць не, мы хочам по-іншаму. Тут я думаю, што вось у гэтым выпадку, канешне, залежыць шмат ад настаўнікаў, так, таму што безумоўна, ёсць праграма навязаная, так, скажем так, і можна проста яе выконваць так пагадзінна і ніяк не інтэрпрэтуючы ці ніяк не дадаючы нічога. Вось, але слухайце, ну вось той же Гервасій Валівага, так, ну не, у нас ёсць прыклады таго, як людзі былі актыўны, займалі актыўную пазіцыю, змагаліся за сваё, так, былі гатовыя абараняць і да яшчэ іншых падбухторваць. Таму насамрэч вось прыклады герояў, яны вельмі важныя. І таму, канешне, вялікае злачынства, як злачынства, палітыка, так, як бы насаджваць сваю інтэрпрэтацыю не умоўна не нашу, там гістарычных падзей і так далей. І у творах, канешне, трэба, на маю думку, канешне, звяртацца да герояў, так, якія б давалі прыклад таго, як можа быць. Вось, і гэта ж не толькі літаратурай вырашаецца, канешне, але яшчэ выхаваннем, бо слухайце, якое ў нас зараз вось спартовае выхаванне, напрыклад, так, а ці ўдзельнічаюць прынцыпу таты ў выхаванні хлопчыкаў, так, жанчыны паўсюль, так, ад 1 там да 11 класа, так, прыкладаў вось герояў з учынкамі, з каштоўнасцямі шляхетнымі, іх жа як бы бракуе, так, гэта трэба пашукаць, і гэта таксама вельмі важна. Таму тут вось калі шукаць нейкія прыклады, то так, просто трэба свядома выбіраць, так, можна натхняцца літаратурай, гісторыяй, а таксама вось сучаснікамі нашымі. І прынцыпы вось працаваць над характарам, таму што мне здаецца, што пакуль што, скажем так, ні настаўнікі, там, ні ўлада не зацікаўлены ў тым, каб дзеці, моладзь падымалі галаву і там самі бралі адказнасць за сваё жыццё. Дарэчы, вось вы таксама вельмі важную тэму закранулі, гэта прыклады герояў шляхетных, можа быць, такіх вот нейкіх герояў. А вот які ў нас пантэон герояў? Вот на якіх прыкладах можна было б выхоўваць дзіцё, умоўна кажучы? Таму што вот, па шчырасці, падыдзі на вуліцы ў любога беларуса, спытайся, беларускія героі. Хто назаве? Каліноўскага назавуць адразу, падумаўшы, можа быць, назавуць потым Касцюшку, яшчэ троху падумаўшы, і ўсё. Ужо хто больш-менш там цікавіцца, той, можа быць, яшчэ там кагосьці там з князёў назаве, прыгадае бітву пад Оршай, можа быць, там Булах Булаховіча назаве там. А простыя людзі, вот Каліноўскі, і ўсё. Это пра што сведчыць? Вот такі вот кароткая лава і кароткі спіс пантэона герояў. Сведчыць пра тое, што дастатковай пашаны, скажем так, і захавання гэтай памяці і гонару пра іх, недастаткова. Так, і героямі можна назваць прынцыпу, калі пакапацца ў біяграфіях нашых і паэтаў, так, і пісьменнікаў, і ваяроў, то
там можна пашукаць і знайсці гераічныя ўчынкі, так, дзе нягледзячы ні на якія абставіны, чалавек і сябе захаваў, так, і даў адпор. Вось, таму пра што гэта сведчыць? Пра тое, што дзяржаўнай палітыкі няма ў гэтым накірунку, так. І гэта тое, што варта зрабіць, праўда, для, ну, калі мы хочам такую сваю нацыянальна арыентаваную дзяржаву. Вось. Таму што нават вось на прыкладзе той же Польшы, так, ну тут же ж на кожным кроку ты ідзеш па вуліцах і там, і там, і там, бюст, пастамент, так, нейкая шыльдачка. Тут у Амерыцы таксама гэта проста на кожным кроку. Вось ты ідзеш і ты жывеш, і ты бачыш гэтую гісторыю навакол цябе, і яна ў асобах. І гэта, ну, гэта выхоўвае, хочаш не хочаш, так. Таму вось гэта выхаванне праз герояў, праз асобу, гэта вельмі важна, так. А ўзяць можна, ну, слухаць, можна нават герояў знайсці і ў міфічных істотах, ведаеце, ж галоўнае, як бы распавесці, як гэта, ну, так, паднесці. Вось, Усіслаў Чарадзей цудоўны, так. А цяпер, канешне, нашыя героі, яны па Ўкраіне, так, калі казаць ужо так вось літаральна простава, у Беларусі таксама тыя, хто пацярпеў. Насамрэч, вось можна пералічыць шмат асобаў, і гэта не абавязкова асобы, звязаныя з узброеным нейкім супрацівам. Вось. Таму я думаю, што проста трэба гэтым займацца. І вось у Беларусі мары, скажем так, гэта мусіць быць проста нормай. Не мусіць зносіцца помнікі, так, бюсты і шыльды, правда, са сценаў. Юлія, некалькі разоў вот за час нашай размовы вы казалі пра тое, што гэтым мусіць займацца дзяржава. Гэта павінна быць на дзяржаўным узроўні, ну і гэтак далей. То есть мы вот зараз в прынцыпе разважаем пра эміграцыю, пра захаванне культуры, мовы, традыцый тут за межамі Беларусі. Ну мы не ведаем, як там, на якіх зараз умовах беларусы ў Беларусі, ці могуць яны там нешта рабіць, на якім узроўні могуць, у якой шырыні гэтым жа займацца, хаця займаюцца, я перакананы, але вот яны там без дзяржаўнай падтрымкі. Мы тут, не маючы дзяржавы і таксама за межамі дзяржавы. Атрымліваецца, што на дадзеным этапе, пакуль мы не вернем сабе сваю дзяржаву Беларусь, мы нічога не зможам зрабіць. Не, канешне, мы можам і мы мусім, так. Калі я кажу дзяржава, то это, ну, калі бы гэта была нармальная дзяржава з нармальнай уладай, то, канешне, ну, такі рэсурс, ну, проста не патрэбны былі б нейкія НДА, калі б проста была нармалёвая дзяржаўная палітыка, так. Таму я кажу, што, ну, у норме гэта, канешне, так. Зараз і НДА ліквідаваныя, так, і вось. Таму тыя, хто з'ехаў, я не магу казаць, што вы мусіце, правда, што мы мусім, так, вы абавязаны адчуць гэта вось сваёй такой місіі, так, і рабіць, нягледзячы на тое, што у вас там свае пытанні нейкія асабістыя не зачыненыя. Але ўсё ж такі трэба усведамляць, што роля дыяспары, яна важная. І, ну, прынамсі, сэнс, як бы, гэта надае, напрыклад, сэнс майму існаванню, так, тут вось за мяжой, па-за межамі радзімы, вось рабіць штосьці, так, для таго, каб захаваць, так, каб штосьці развіць, каб паўплываць на змены ўнутры, так, каб прынамсі не згубіць і распаўсюджваць. Я кажу, канешне, больш пра адукацыю, культуру, таму што я ў гэтай сферы, вось, але, канешне, у ідэале, калі б дыяспара, якая знаходзіцца ў бяспецы адноснай, так, можа быць, ужо тыя, хто тут шмат гадоў жывуць, ужо і фінансавай таксама з добрай падушкай, так, калі пытанні, прынцыпы базавыя закрытыя, то, ну, чаму б не звярнуцца, так, і не падумаць, а чым ж я магу быць карысны для таго, каб умоўна не знікла, так, нацыя ці там дзяржава, так, вось, але прымусу не можа быць. Зразумела, а як так зрабіць, каб што можа быць трыгерам для таго, каб зноў, не ведаю, з новай сілай гэта ўсё абудзілася,
Ну гэта пытанне, але прынамсі я бачу вельмі шмат людзей, якія не спыняюцца і гараць і вось скарысталі момант таго, што яны з'ехалі менавіта для таго, каб напоўніцу вось раскрыцца так і напоўніцу разгарнуць там сваю дзейнасць актыўную вось на карысць бацькаўшчыны. Юля, глядзіце, мы вот ізноў вяртаемся да тэмы беларускай дыаспары. Ну яна ж не ў 20-м годзе з'явілася і не ў 2010, а ўжо стагоддзі ёсць. І мы ведаем пра вялікія напрацоўкі, колькі разумных людзей з'ехала у тыя ж самыя ЗША, у Канаду, у Великабрытанію, я ўжо не кажу пра Еўропу. Мы ведаем, што там табе і ў Брытаніі, там і музей скарынаўскі з вялізнымі архівамі. У Канадзе ёсць нават інстытут, звязаны з беларускай культурай, з беларускай гісторыяй. У ЗША таксама там і ў Нью-Йорку, там і ў іншых гарадах ўсё гэта ёсць. Людзі працавалі, людзі пісалі, людзі напрацоўвалі. Што мы з гэтага ведалі ў Беларусі? Вот ведаеце, я чалавек не левы, умоўна кажучы, для беларускай вось гэтай справы. За беларускасць я ўжо некалькі дзесяткаў гадоў з універсітэта пачынаючы, я гэтым цікавіўся, я гэта спрабаваў прасоўваць. Ну я как бы зразумела, я не навуковец, я там не шукаў адмыслова, але ну как бы і не зусім збоку стаяў. І я амаль нічога не ведаў. Я, паехаўшы толькі ў Канаду, паехаўшы ў ЗША, я даведаўся, што там былі цэлыя інстытуты, што там выдаваліся часопісы, што там нейкія навуковыя працы пісаліся. Я, паслухаўшы Галіну Казіміроўскую, даведаўся, якія і што захоўваецца ў музеі скарынаўскім у Лондане. А да гэтага ж нічога не было, ніхто пра гэта не ведаў. Яно ўвогуле даходзіла да Беларусь. Я да чаго гэта кажу? Вот мы зараз будзем тут таксама кажам, нам трэба, мы будзем. Але ці дойдзе яно туды? Ну, я так скажу, што зараз жа ёсць усё ж такі інтэрнэт, і пакуль што ён там не заблакаваны, праўда, і таму памкненне вось дагрукацца, дайсці, яно можа палягаць вось у сферы там онлайн контента і ўсяго астатняга. Так, вось калі казаць пра напрацоўкі нейкія метадычныя, напрыклад, так, настаўнікі, можа быць, там не могуць адкрыта іх выкарыстоўваць, напрыклад, так, могуць хвалявацца, так, трэба дбаць пра бяспеку, там, можа быць, не ўсім дзяліцца, але ўсё ж такі зараз мы не можам не скарыстацца гэтай магчымасцю, якой там не было, умоўна там 50 год таму, так, ну чаму не выкладаць у дасяг і кнігі, што і робіцца там онлайн, так, падручнікі, відэа, песні, вершы, там, так, даследаванні. Гэтым усім можна дзяліцца, і я ўпэўненая, што ну зараз у нас больш магчымасцяў. Мы цяпер вось гэты, ну мы па-над межамі, так, мы уже не спыняецца, не абавязкова ўжо дасылаць гэтую пасылку, так, якую там на мяжы раздзярбаніцца нічога не дойдзе, так, вось, ну, сецівы трэба выкарыстоўваць. Таму гэта можа быць добрай задачай. Можа быць, але мы тут вяртаемся да такой тэмы вельмі важнай, а наколькі яно сапраўды будзе там цікава, наколькі мы, можа быць, ведаеце, не разыдзімся так, ну я маю на ўвазе, можа быць, у сваіх інтарэсах, у сваім бачанні, у сваіх падыходах. Вот так вот, ведаеце, як мяне некалі у 22-м годзе шакаваў Бахарэвіч, калі сказаў, што самы страшны падзел для нас гэта не тое, як на тых, хто біў і каго білі, а на тых, хто з'ехаў і хто застаўся. 22 год, калі это яшчэ не было мейнстрымом, ніхто пра гэта не казаў. Бахарэвіч мне пра гэта кажа, я на яго глядзеў, то кажу, ты што? Якая розніца? З'ехаў, застаўся, мы ўсе аднолькавыя, у нас мары адны, бачанне адно, пажаданні адныя, але чым далей, тым больш бачу, што мы разыходзімся. І ці не будзе так, што вот напрацуе Юлія там вот дзе-нибудь зараз у ЗША што-небудзь там для настаўнікаў
беларускай мовы, там я не ведаю, там Вольскі там ці з Башлыкевич запишуць чарговы альбом, Лукашук тут з якія-нибудь там ізноўку новую кнігу з нацыянальнымі ідэямі выдаць, мы з вами па выніку тут зараз сфармулюем шыкоўную нацыянальную ідэю, муры рухнуць, мы з усім гэтым багаццем вот так кінемся туды на это самое праз Брест, праз мяжу, а нам скажуць, ведаеце што, вот вы там гэта ўсё там нешта там прыдумлялі, рабілі, вот идите и там вот там это все как бы там и выкарыстоўваеце, а у нас тут уже сваё, мы тут по-іншаму бачым, іншае тут панапісывалі, іншае ўсё. Можа такое быць? Ўсё можа быць, але калі захоўваць хаця б памкненне да таго, каб яднацца і шукаць усё ж такі, што нас аб'ядноўвае, а не раз'ядноўвае, то ўсё магчыма. І таму вось гэтую адкрытасць, так і пераемнасць, скажем так, вось пра пераемнасць часта кажуць, што гэта умоўна з мінулага да цяпер, так, але вось я ўкладаю яшчэ сэнс такі, што каб мы былі адкрыты да таго, каб дзяліцца і вось шукаць кропкі сутыкнення. Напрыклад, вось як я думала аб гэтым таксама, вось што тут растуць адны дзеці, так, у адным варацца, там іншыя. Здаецца, пакуль што і ты называюць сябе беларусамі, так, але гэтыя былі на вёсцы, гэтыя не былі, там, розныя рэаліі, так? І я для сябе вырашыла гэта так, што трэба проста мэтанакіравана вось тое, што яднае нацыю, мова, культура, традыцыі, гісторыі, так, дзяржава, вось прыналежнасць, так, самаідэнтыфікацыя, всё. Што рабіць, што я магу зрабіць, так? Я магу рабіць так, каб ствараць для дзяцей, для якіх я выкладаю, агульныя кропкі, успаміны, эмацыянальныя перажыванні, тое матэрыялы падбіраць такія, якія будуць іх аб'ядноўваць. І потым умоўна праз 10 год яны сустрэнуцца такі, памятаеш, там мы разам рагаталі, так, памятаю, а памятаеш, мы там бачылі гэты, не ведаю, замак там на малюнку, так, а помніш, мы там па відэа з дронам лёталі над балотам Ельня, глядзі, оно рэальнае. То бок я зараз як бы бачу адным з накірункам насамрэч працы з дзецьмі, таму што калі мы вернемся, так, невядома, але было б каму вяртацца яшчэ хаця б, так. І, канешне, мая сфера дзейнасці — гэта дзеці. І вось я менавіта з гэтага пункту гледжання будую, так, вось заняткі і праграму. Ствараць для дзяцей вось гэта поле, якое іх будзе яднаць з Беларуссю і праз гэта умоўна з беларускімі дзецьмі. Проста для таго, каб аднойчы яны сустрэліся, я ў гэта веру, і будзе вялікі з'езд беларусікаў свету, вось, і яны там разам, ім будзе што абмяркоўваць. Вось, таму так сказала б. Юля, але давайте глядзець праўдзе ў вочы. Вот ўсё ж такі глобалізацыя, трансатлантычныя карпорацыі, вялікі сусвет, все адзін аднаму открываются, межы знікаюць, мовы пераплятаюцца, ўжо там не ведаеш, на якой ты там мове гаворыш айцішнікам там якім-нибудь, можа быть, беларусу айцішніку бліжэй не сусед там Вася з трактарнага, а айцішнік з Бангладеш, з якім ён там толькі у інтэрнэце на сувязі, але неяк так ментальна яны бліжэй адзін да аднаго. Ва ўсёй гэтай сітуацыі, там прыгожыя словы, там мова, культура, гісторыя, нацыянальныя традыцыі, каштоўнасці. І вот вам не падаецца, што вот гэты глобальны адкрыты сусвет, а мы тут сабе гэтыя прыгожыя камяні, муры з традыцыі і каштоўнасцю ўзводзім, і такія карпорацыі атлантычныя, да? Там глобалізацыя, а мы вот тут зато по-беларуску. Не? На што нам гэтыя муры? Я не бачу гэта як муры, ўсё ж такі так, хутчэй як адметнасць. І з таго, што я назіраю паўсюль, бо там Францыі умоўна, там Швейцарыі, Канадзе, там Бельгіі, Італіі, ды ў ЗША, любы чалавек сутыкаецца з тым, што цябе запытваюцца, хто ты гэткі, так? Вось, адкуль ты, а што, распавядзі, а чым там, чыя адме, а што цікавага ёсць? І таму, насамрэч, мне здаецца, што так, як бы ўсе пераплятаюцца, сувязі, як бы ўсе сплятаюцца, але гэта не адмяняе таго, што
мы розныя, так, але мы разам. І ну, прынамсі, ну, французы тыя ж, ну, яны не збіраюцца адмаўляцца там ад сваёй мовы там на карысць нейкай там іншай, умоўна. Так, у ЗША таксама, ну, тут настолькі з дзяцінства у дзяцей як бы дзеці падкрэсліваюць сваю адметнасць праз праектную дзейнасць, ну, прынамсі, з чым я сутыкалася. Наадварот, яны заўсёды цікавяцца, а як у вас, а што вы, а як у вас? І вось гэта падкрэсленая рознасць культуры, ну, яна тут, ну, яна не сціраецца, наадварот, падкрэсліваецца, але гэта не замінае як бы ну, жыць разам. І ў гэтым прыгажосць вось гэтага ўзаемадзеяння. Мне здаецца, што ну, мы не будзем, скажем так, белымі варонамі, так, калі будзем называць сябе беларусамі і казаць, а вось наша мова беларуская, а глядзіце, вось гісторыя у нас такая, вось, а у нас там ёсць, умоўна, быў там пярэварацень, вось там князь, ці там, ну, іншыя рэчы. Насамрэч гэта робіць цікавай размову з табой і узбагачае як бы і іншага чалавека, а кухня, стравы і так далей. Таму, ну, я не пагаджуся, што ўсё ідзе ў бок як бы такога сцірання. Вось. І рэальна вось быць адметным гэта, ну, класна. Юля, а другі момант, вот глядзіце, мы ўсё ж таки будзем тут вот у эміграцыі старацца і самі пашыраць і дзяцей выхоўваць у беларускасці, у беларускіх ўсіх гэтых каштоўнасцях на беларускай мове і гэтак далей. Ведаеце, яшчэ да 20-го года, здаецца, у годзе 19-м я быў на вёсцы у сваякоў і там каля калонкі сустрэўся з мясцовымі вясковымі дзецьмі, вясковымі. І я гаварыў по-беларуску, яны мяне не разумелі. Яны, вясковыя дзеці з беларускай вёсцы, яны не разумелі беларускую мову і беларускія словы, таму што іх выхоўвае тэлевізор, рускамоўны тэлевізор у іх замест выхавацеля. І мы ведаем, я не кажу, што там зараз беларускае ўсё у Беларусі пад забаронай, але яго стала менш, чым было у якім-небудзь там умоўным 15-10 годзе гэтага ўсяго беларускага. Беларускае, яно ўжо неяк так з пункту гледжання рэжыма падазронае, і таму яно прыцішанае. І чым далей, вот калі вот так далей усё і будзе, дзе беларускага ўсяго будзе меней і меней, ці не атрымаецца так, што вот муры рухнуць, мы прыехалі, і мы вот такія вообще беларускамоўныя пра-беларускія, а там нас просто банальна не зразумеюць, як тыя мяне дзеці, тыя каля калонкі. Ну, мы ж разумеем, чаму так адбываецца, правда? Што вось гэтае яднанне саюзнай дзяржавы, там ёсць пэўны план, які выконваецца. Ну, это ж, ну, як бы зразумела, што гэта, ну, не проста так, што там па тэлевізары няма вось беларускамоўных каналаў, так, ці там, ну, і вось. І таму ўсё будзе залежаць, як бы, хто будзе ва ўладзе, так, і проста хочацца спадзявацца, што ўлада будзе належыць, скажем так, выбарным асобам ад народу, але як бы такіх нацыянальна свядомых. Але яшчэ вось такі момант, муры рухнуць, але ж як гэта адбудзецца, мы ж яшчэ таксама не ведаем, правда? Ну, то бок, это ж не проста, што адчыняцца дзверы, і мы прыехалі. Ну, уявім сабе гэты прыгожы варыянт, там цягнікі перамогі, там, да, і мы там з чырвона-белымі сцягамі на першым вагоне на даху, там Шрайбман з Чалым сядзяць абняўшыся, мы ўсе едзем такія, Ціхановская побач на белым джипе. Я думаю, што будуць людзі тыя, хто будуць гэтаму рады і хто сустрэнуць. Вось, я думаю, што будуць і гарачыя абдымкі. Ёсць людзі, якія чакаюць гэтага, я ўпэўненая. Вось, а калі казаць пра тых людзей, якія умоўна не цікавяцца палітыкай, свядомасцю, так, то, ведаеце, ну, можа, іх это змена ўлады і нават і не закране. Ну, умоўна кажучы, хто там вяшчае з тэлевізара, можа быць, і не важна. І таму дастаткова будзе прыехаць і зрабіць
каналы на беларускай мове, радыё на беларускай мове, там музыка, падручнікі і дзяржаўныя установы, і як бы яно само сабой пакрысе і як бы і выправіцца. Таму тут як бы такая гіпотэза. Цікава проста, як гэта будзе і пра якіх умовах і што будзе перад гэтым адбудзецца, так? Гэта вялікае пытанне яшчэ. Добра, на завяршэнне нашай размовы і ўсё ж такі, на ваш погляд, вось гэтая Беларусь нашай мары, вот вам бы хацелася, каб гэта была з якім палітычным рэжымам краіна? Гэта парламенцкая, прэзідэнцкая краіна, анархія, монархія? Ну, я думаю, што шмат насамрэч хто это кажа, так, і я згодная, парламент, так, парламенцкая рэспубліка, ўсё, каб умоўна людзі выбіралі, так, і ведалі, хто кіруе, так, уплывалі на ўладу. Вось, але пытанне, што вось ці адразу яна будзе і ці будзе нейкі рэжым да яе, так, вось як адбудзецца пераход, праз што, і можа быць нават не праз парламенцкую. Вось гэта як бы пытанне, вось якім чынам можа быць штосьці будзе пасярэдзіне. Добра, у гэтай новай Беларусі беларускую мову колькі гадзінаў у тыдні будуць школьнікі вывучаць? Вывучаць мову? Ну там, я памятаю, у нас колькі там было? 2 гадзіны на тыдзень, по-моему, 2 урока на тыдзень было беларускай мовы. Так, не, я за беларускамоўную адукацыю цалкам, вось, але як кажуць, ну, не трэба адмаўляць, што часта для дзетак, канешне, гэта мова як замежная, так, і трэба методыку таксама падладжваць. Як вось робяць дзеткі, якія прыязджаюць у іншую краіну, ёсць умоўныя інтэграцыйныя класы ці там дадатковыя гадзіны для тых, хто як бы, ну, адстае, скажем так. Таму не, адукацыя на беларускай мове, таму што у нас усё ёсць, каб гэта рабіць. У нас, ну, няма складанасці ў тым, каб матэматыку, геаграфію, фізіку, там, ці біялогію выкладаць па-беларуску. Ну, няма. Як жа ж, вы ж памятаеце, як ты сказаў, вот человек, которого не принято в культурном обществе называть, узгадывать, на этом языке ничего достойного выразить невозможно. Нехай почитаю про выкопни, вось, і про імхі по-беларуску. Не, ну, конечно, это все бздура. Усё магчыма, гэта ёсць, і зараз таксама адным з накірункаў дзейнасці гэта вось менавіта спрыяць таму, каб настаўнікі, якія апынуліся зараз на свабодзе, скажем так, у эміграцыі, стымуляваць іх для таго, каб яны стваралі свае прадукты, які можна прадаваць, так, прывабныя, сучасныя і на беларускай мове. І гэта ёсць, ну, няма пытанняў. Нават, ведаеце, калі там звяртаюцца настаўнікі, вось я хачу выкладаць па-расейску, напрыклад, пішуць, я адказваю па-беларуску, вось я кажу, у нас такая мова, напрыклад, што у нас па-беларуску выкладанне. Всё, няма пытанняў, чалавек пераходзіць на мову, рыхтуе праграму, ўсё, проста камусьці, можа быць, трэба больш рыхтавацца, але пытанняў няма, таму... Добра, дзяржаўная мова, якая і колькі? Беларуская мова, так. Адна? Так, адна. Ну, добра, у такім выпадку нацыянальная ідэя ад Юліі Букштанович гучыць як? Калі ў 3 словах, так, то незалежнасць. І ў гэта я ўкладаю, што мы мусім быць гатовыя захоўваць, абараняць незалежнасць краіны. Другое — свядомасць, што звязана з захаваннем культуры, традыцыі, мовы і называць сябе беларусамі, каб не згубілася гэта, дзе б мы не былі, бо тут умовы ні там не вельмі. І трэцяе, я ось думала так, што пераемнасць. І ў гэта я ўкладаю вось менавіта гэта пошук, па-першае, вось гэтых кропак сувязі паміж мінулым, сучасным, будучыняй, рознымі людзьмі. Тут, там пакаленні і плыні і вось іншая пераемнасць. Ну што ж, выдатная нацыянальная ідэя, прычым з 3 словах, вот па-настаўніцку так падышла, і выдатна. Незалежнасць, свядомасць, пераемнасць. Выдатная нацыянальная ідэя. Юля, вось гэтая кніжачка.
будзе ваша. Пры магчымасці я вам яе перадам, ну ці прыедзеце, забярэце. Такім чынам ад Еўрарадыо, ад сябе асабіста, ад праграмы Ідэя X, гэта вам с удзячнасцю за удзел у нашай праграме. Незалежнасць, свядомасць, пераемнасць, нацыянальная ідэя ад Юліі Букштанович. Дзякуй вялікі, Юлія, да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.